Беларускі фонд спартовай салідарнасці паставіў пытанне пра магчымае зняцце міжнародных абмежаванняў з дзіцяча-юнацкага спорту Беларусі. Пасля пачатку ўварвання расійскіх войск ва ўкраіну пад санкцыі трапілі не толькі дарослыя зборныя, але і юнацкія каманды нашай краіны. Амаль усе віды нашага дзіцячага спорту былі таксама адхілены ад міжнародных спаборніцтваў. Калі з дарослымі зборнымі і клубамі ўсё больш-менш зразумела, то з юнацкім спортам сітуацыя выглядае больш супярэчліва. Дзеці ездзяць цяпер на спаборніцтвы не ў Польшчу, Літву, Нямецчыну, а ў расійскія Ростов, Маскву і Варонеж. Паводле кіраўніка фонду спартовай салідарнасці Александра Апейкіна, гэта вельмі кепская тэндэнцыя, бо праз пару гадоў грамадства атрымае малапрафесійны, арыентаваны на рускі мір нацыянальны спорт. У сваю чаргу былы беларускі лыжнік, пераможца этапу Кубка свету Сергей Далідовіч лічыць зняцце санкцыяў з беларускіх юніёраў бессэнсоўным, калі яно спрацуе толькі ў адзін бок, бо застаюцца і тыя спартоўцы, на якіх наклала абмежаванні Беларусь. Если снимутся там санкции с юниорского спорта, моя, например, дочка от этого ничего не выиграет. Она все равно не сможет участвовать в соревнованиях. Потому что у нее нету, она не может конкурировать с этими людьми, которые там в Беларуси. Она не сможет отборы проходить, вообще ничего не сможет. Поэтому, по мне, так я не знаю, ничего не поменяется. Сам жа факт распачатай дыскусіі наконт верагоднага адмену бану для юных беларускіх спартоўцаў і неабходных умоваў для гэтага Александр Апейкін лічыць надзвычай важным. Ён з калегамі зацікаўлены ў тым, каб беларуская спартовая сфера, якая ў Беларусі ахоплівае агулам больш за 1 мільён чалавек, была інтэграваная ў еўрапейскую прастору, а не расейскую ці азіяцкую. А да мяне гаспадарства ў студыі далучыўся выканаўчы дырэктар фонду спартовай салідарнасці Александр Апейкін. Вітаю. Прывітанне. Слухайце, вось гэтая дыскусія пачалася у вас на Фейсбуку досыць актыўная. Сергей Свіркоў змясціў свой допіс, вы яго таксама перапосцілі. Ну і там досыць крытычна піша Михаил Катляр под гэтым постам. А вы якую пазіцыю ўсё ж такі займаеце? Больш да Свіркова ці да Катляра? Я займаю сваю ўласную пазіцыю. Моя ўласная пазіцыя такая, што такія тэмы трэба проста пачынаць хаця б абмяркоўваць, бо ў прынцыпе, мне здаецца, пытанне, кажуць, наспела. Вось. І можа, як бы у межах фонда спартыўнай салідарнасці з калегамі мы гэтае пытанне ўжо даволі даўно абмяркоўваем, уже некалькі месяцаў. Таксама ёсць як бы розныя меркаванні на гэты конт. Таму вырашылі проста так, можна кажучы, звярнуцца да грамадскасці. А ваша меркаванне якое? Здымаць абмежаванне з дзіцячага юнацкага спорту ці ўсё ж такі іх пакінуць? Здымаць, канешне, здымаць, бо размова ідзе ўсё ж такі пра такія больш сур'ёзныя цывілізацыйныя пытанні, разуменне таго, што мы, як беларусы, павінны рабіць геапалітычны выбар. І зараз такія ўмовы, што гэты геапалітычны выбар людзям трэба дапамагаць рабіць. Разумееце, бо я кожны дзень маю кантакт з людзьмі, якія працуюць у беларускім спорце ўнутры Беларусі. І я атрымліваю гэтыя сігналы. Людзі кажуць канкрэтна, што калі б у нас была магчымасць ездзіць на еўрапейскія турніры, мы б натуральна ездзілі б на еўрапейскія турніры. Але зараз склалася сітуацыя, што нам дзеля таго, каб трымаць нейкі ўзровень, каб увогуле мець нейкія спаборніцтвы, нам трэба ездзіць у Маскву, у Варонеж, там, у Ростов і гэтак далей. Ну і атрымліваецца, што дзеці, яны фактычна, яны рэальна пачынаюць як бы прапітвацца культурай рускага свету. Сергей Далідовіч пры гэтым і ў нашым матэрыяле гаворыць сёння пра тое, што гэта не дапаможа пазбавіць іх ад рускага свету, што выхоўваюцца дзеці ў сям'і, і калі гэтыя дзеці растуць у сістэме, калі гэта дзеці наменклатуршчыкаў, то не дапамогуць гэтыя паездкі. Я цалкам не згодны. Ўсё ж такі я працаваў канкрэтна і з маладымі гульцамі, гандбалістамі. Мы ездзілі на міжнародныя турніры, і я проста бачу, як змяняецца светапогляд людзей, калі яны трапляюць на сапраўды такое буйное мерапрыемства, дзе прыязджаюць каманды маладзёвыя з Чэхіі, з Даніі, з Нарвегіі, з Германіі. Яны бачаць іншы ўзровень увогуле, яны бачаць іншы арыентацыйны ўзровень. Але калі да іх прадстаўлены КДБшнікі, калі да іх прадстаўлены наменклатуршчыкі, которые едуць з імі, калі у гэтыя выезды трапляюць дзеці чыноўнікаў, а не выпадковыя спартоўцы.
Ну, справа ў тым, што дзеці чыноўнікаў гэта ж таксама беларусы, будзем так казаць. Мы не можам зараз браць і падзяляць Ну то дзяцей. давайте іх пусцім на захад, пакуль у краіне тысячы палітычных вязняў. Справа ў тым, што тут трэба глядзець трошкі шырэй, мне здаецца. Зразумела, што ёсць праблема палітвязняў, але нельга зараз дзяліць нашу будучыню, бо дзеці гэта будучыня, гэта матэрыял. Нельга казаць, што гэты дзеці там належаць чыноўнікам, гэты дзеці не належаць чыноўнікам. Гэта рэальна дзеці ўвогуле ні за што не адказваюць. Робіць маніпуляцыі вакол гэтых самых дзяцей, апранае іх у дзяржаўную сімволіку, карыстаецца гэтым, таксама рэжым трымае ў турмах непаўналетніх. Ну, сёння гэта так, але мы павінны думаць пра заўтрашнюю Беларусь таксама. Калі гэтыя дзеці сёння будуць прапітвацца гэтым духам, калі яны будуць ездзіць на турніру ў Расію, ну, зразумела, яны будуць рэальна далей апалагетамі гэтай ідэі, яны будуць носьбітамі гэтай ідэі. Наша задача рэальна ідэалагічна дапамагаць ім бачыць іншае. Ну, рэальна інтэграваць іх у еўрапейскую прастору, каб яны гэта бачылі, каб яны тут знаходзілі сяброў, каб яны з намі сустракаліся. Калі яны сюда прыедуць, так мы з імі сустрэнемся. Але будзе прыстаўлены КДБшнік і не дазволіць ніякіх сустрэчаў. Не, нічого не прыстаўлена. Спакойна сустракаюцца людзі, якія прыязджаюць у еўрапейскі Саюз. Сітуацыя змянілася. Я не думаю, што ўжо до такой крайняй меры дойдзе, што там з дзіцячымі камандамі будуць прыязджаць КДБшнікі. Нават калі гэта ў Савецкім Саюзе было, і была такая практыка. Паўночнай Карэі. Ну, параўноўваць Беларусі паўночную Карэю яшчэ пакуль рана. Вось. Але ў савецкія часы таксама была такая практыка, што прадстаўлялі там КДБшнікаў і гэтак далей, але гэта не перашкаджала людзям бачыць, як жыве еўрапейскія краіны, як жывуць там ЗША, і здабываць медалі для Савецкага Саюзу і падтрымліваць ідэалогію Савецкага Саюзу. Але свядомасць людзей змянялася. Наша задача гэта доўгатэрміновая задача, гэта разумець, што трэба рэальна з гэтым матэрыялам працаваць доўгія гады. Проста я вось уласна бачу на свае вочы, ну колькі часу каштуе, каб выхаваць нават аднаго актывіста дэмакратычных сіл. Вы просто палічыце, людзі не робяцца актывістамі вось просто так, на раз-два. Гэта рэальна годы працы. Гэта трэба, каб чалавек рэальна ён інтэграваўся ў нейкія праграмы, каб ён меў кантакты з супольнасцю. Ну, то ж самае, як бы трэба рабіць і з гэтай сферай, калі мы будзем просто ўсё адсекаць гэтыя кантакты, рабіць ізаляцыю на дзіцячым узроўні, я пра дарослых зараз не кажу, на дзіцячым узроўні. Ну, атрымліваецца, што дзеці просто будуць бачыць адзіны свет. Пры гэтым адзін з каментатараў у вас піша пра тое, што моладзь з дзяржаўнай сімволікай на лётнішчы ў Вільні бачыць рэгулярна, то бок лётаюць жа ўсё ж такі некаторыя дзеці. Па асобных турнірах так, па некаторых прыватных турнірах так, па некаторых... Больш еўрапейскімі сталі яны ад гэтага? З дзяржаўнай сімволікай. Ну, вы ведаеце, шмат людзей, якія падтрымалі пратэст у гэтым годзе, да, ў 2020 годзе, яны лёталі з дзяржаўнай сімволікай. І давайте палічым спартоўцаў, якія зараз зрабілі свой выбар, усё страцілі, і той жа Сергей Далідович кажа, вы хочаце пусціць тых, хто падтрымлівае сістэму, а што з маёй дачкой, што будзе з ёй, якую ён трэніруе, якая не мае ніякіх магчымасцяў. Справа ў тым, што для міжнародных федэрацый няма ніякай розніцы паміж беларусамі дэмакратычнымі і недэмакратычнымі. Няма ніякай розніцы. Яны ўспрымаюць нас як грамадзян Беларусі па пашпарце, разумееце? І калі гэтыя умовы будуць прынятыя па допуску там дзяцей там ці юніёраў, гэтыя умовы будуць распаўсюджвацца на ўсіх. І на дэмакратычных, і на умоўных. Я увогуле не люблю такого падзялення. Што значыць недэмакратычныя дзеці ці там дзеці чыноўнікаў? Ну, дзеці не адказваюць за бацькоў. Гэта ж асноўны прынцып. Вось. Нема такого падзялення. Гэта нельга штучна ствараць. Але калі такое правіла будзе прынята, яно будзе дзейнічаць для ўсіх дзяцей, якія маюць беларускі пашпарт. Пры гэтым адказваюць дзеці палітзняволеных. Маці застаюцца за кратамі, дзяцей выхоўваюць нейкія блізкія бабулі і гэтак далей. Таксама хацелі забраць у нашай журналісткі сына, які знайшоўся ў прытулку, каб бацька не прыехаў, не забраў, невядома, як бы склаўся яго лёс. То бок мы на гэта ўсё павінны закрыць вочы. Ну, што пасееш, што пажнеш. Калі мы будзем сеяць падзяленне і рэальна вось такую нянавісць паміж беларусамі, да, то мы натуральна гэта будзем проста атрымліваць. Гэта хіба крышачку іншая. Так, але дзеці не павінны за гэта адказваць. Разумееце, нельга казаць, што гэтае дзіцё, яно вінавата ў тым, што ягоныя бацькі... Але адказваюць, калі дзіцёнка кідаюць у прытулак, бо ягоная маці палітычная зняволеная. Канешне, ёсць як бы, ну, пэўная несправядлівасць зараз, да. Рэальна мы бачым, што адбываецца ў краіне. Мы
ўсіх за гэта перажываем. Але я ўласна лічу, што калі мы не будзем зараз працаваць з тымі людзьмі там, да, маладымі, з якімі зараз яшчэ можна працаваць у плане іх свядомасці, то ўвогуле пра ніякую будучыню дэмакратычную мы можам не марыць нават, разумееце? Можа, рэжым павінен зрабіць нейкі крок і вызваліць хаця б непаўналетніх штурмаў? Ну, вы ведаеце, гэта ўжо пытанне даволі складанае, да? Ну, з кім весці перамовы на гэта? Атрымліваецца, мы можам з кім весці перамовы на гэтую тэму? А вырашаць будзе Лукашенко, так ці інакш? Натуральна, гэта пытанне, канешне, вырашае Лукашенко. Гэта пытанне, якое, ну, даволі складанае. Я кажу, тут не ўсё так відавочна, як некаторыя там прапануюць, давайце памяняем санкцыі на палітвязняў. Это так не працуе. Это так не працуе, канешне. Пакуль пакідаем пытанне адкрытае, бо кіпіць гэтая грамадская дыскусія і кропка ў ёй, я так разумею, не пастаўленая. Натуральна. Дзякуй за гэтую размову. Александр Апейкін, выканаўчы дырэктар фонду спартовай салідарнасці, маім і вашым госцем.